Барадулін, бацьку, не выйшаў ты і ў гэты раз мяне спаткаць, паднесці рэчы. Левесніц, толькі зноў той вяз, крануў глінамі за плечы. Ты мне не падасі рукі, глядзіш удаль з-пад шкла партрэта. Ці бачыш, вырас сын які, скажы хоць слова для прывета. А я чакаў з усіх дарог цябе у 44-м летам. Калоны ні адной не мог я прапусціць за хапкам кветак. Хацелася пачуць сынок і крыкнуць радаснае тата. Бацькоўскім быў мне кожны крок. Усё ішлі салдаты. Каторы раз сыходзіў снег, дамоў вярнуліся суседзі. Я кожнаму насустрач бег і чуў каротка: прыедзе. Калі ў крыўдзе мне сябры гразіліся падчас бацькамі, тады хацелася наўзрыд заплакаць шчырымі слязамі. Не плакаў я усім на злосць, бо ў хаце быў адзін мужчына. Не ішоў ты, маці маладосць, глыбей заворвалі маршчыны. І зараз еду я здалёк, чакаю ўсё, зайду, а маці мне кажа: пазнаеш, сынок, вось нашаўся сямейка ў хаце. Паверыць цяжка мне таму, што больш не прыйдзеш ты дадому, і шапку я заўжды здыму перад магілай невядомай.